дня. Проедь с нами и узнай все об истории города Гомеля. Агледзеў салон і за руль. Здаецца, ўсё па інструкцыі. Аднак, збіраючыся на маршрут у гэтым тралейбусе, Мікалай Чопка, вадзіцель, што перадаў вопыт ужо сотні вучняў, адчувае сябе асабліва. За 35 лет маёй работы это першы гістарычны тралейбус. Паехалі. Рэтра-тралейбус працуе на першым маршруце Гомеля. На бартах новай машыны парка гістарычныя панарамы, своды, схема маршруту і розныя дэталі ў духу мінулых гадоў. На талонах цікавыя гістарычныя факты. 20 мая 62 года адкрыты першы ў Гомелі тралейбусны маршрут вакзал тралейбусны парк. Падарожнічаць у старажытны Гомель канца 19-га пачатку 20-га стагоддзя па замкавай, базарнай, румянцаўскай гамяльчане змаглі дзякуючы рэалізацыі праекта, прапанаванага студэнтамі Гомельскага тэхнічнага універсітэта імя Паўла Сухога. Они свой проект презентовали в горосполкоме, значит, и мы решили эту идею поддержать, наше предприятие, нам идея понравилась, значит, и, тем более, что идея исторического троллейбуса, она для Белоруссии, скажем так, нова. Для более качественной реализации мы также пригласили сотрудников музея истории города Гомеля, которые предоставили нам всю информацию о городе Гомеле, фотографии, справочные материалы. Два месяцы працы і аздабленне салона «Голас дыктара» пераносіць пасажыраў у горад мінулых гадоў, а надпіс на корпусе звонку цягне праехаць некалькі прыпынкаў нават тых, хто збіраўся зусім у іншы канец Гомеля. Алена Траценка, Сергей Лукашук, Тэлерадыёкампанія, Гомель.